Мікола Чарняўскі. Павучковыя арэлі. Стаялі апошнія сонечныя дзянькі. Каб пагушкацца ў волю, павесіў павучок арэлі. За іх зачапіўся сухі лісток, вецер гайдаў яго, калыхаў, як нейкую пярынку. Захацелася мушцы на павучковых арэлях пагушкацца. Села на лісток, гушкалася, гушкалася і заснула. Спалохаўся павучок. Што з ёю? Можа, кепска мушцы стала? Пабег, ускараскаўся па тонкай павуцінцы да таткі, старога павука, які непадалёк плёў сетку. Можа, каму яшчэ на гамак спатрэбіцца? Выслухаў ён павучка, ды і кажа: «Дурненькі ты! Яна проста заснула. Блізка халады, зіма, а мухі перад зімою засынаюць. Толькі мушка з халадамі замерзнуць можа. Дык перанясём яе з арэлямі ды лістком туды, дзе цяплей. Вунь у тое дупло, дзе вавёрачка зімаваць сабралася. Думаю, яны паладзяць, і мушцы ў яе дупле месцейка знойдзецца». Узрадаваўся павучок, кінуўся здымаць арэлі. Шкада, што не пагушкаўся, колькі хацеў. Але ж і санлівай мушкі шкада. Загіне. Хто ж тады будзе зумкаць яму вясною, калі ён возьмецца ткаць свае першыя павуцінкі?